Прывітанне сябры, гэта падкаст сведка левай рукі гіцелі і сёння мы абмяркоўваем апошні матч сезона, дзе Барселона выйграла ў 13 раз лігу чэмпіёнаў. Мяне завуць Ваня. Меня зовут Алексей. Меня зовут Ірына. Ну што, мы пабачылі штосьці вельмі невідавочнае, даволі цікавае. І я пачну, напэўна, з твіта падкаста Uninformed Handball Hour про тое, што гэта першы раз, калі Мація з Гіцелю першы раз закідвае на 24-й хвіліне з часоў, калі ён гуляў 15годкам нейкі там рэгіянальны турнір, толькі не гугліце. І гэта вельмі падобнае на праўду было. Таму што гэтая Барса, мы павіншуем гэтую каманду. Я заўзеў за іншую, але Барса заслугоўвае, калі б Берлін там у канцоўцы штосьці зрабіў такое, што зрабіў Ольбах учора. Барса ўсё яшчэ была б найлепшай камандай гэтага фінала 4 па якасці. Тое, што яны зрабілі сёння, гэта проста ў падручнікі адразу. Гэта абарона, якая проста не дала Берліну кідаць незгоднай пазіцыі, з якіх ім зручна кідаць. Гэта была абарона, якая зрабіла ўсё, каб зрабіць жыццё Берліна цяжкім. І я вельмі ўсцешаны, што мы маем у турніры фінале 4, дзе там па 40 мячоў бывала у матчах, мы маем вынік, што выйграе абарона. Але і сёння было шмат галоў закінута. Але насамрэч Барселона правяла две шыкоўныя гульні ў абароне. Супраць Берліна я лічу, што першыя там 25 хвілін яны былі зусім на нейкім нерэальным узроўні, і яны вельмі добра замыкалі гэты сяродак пляцоўкі, праз якой Берлін увесь час спрабаваў прабіцца. І мне падаецца, што Берліну трэба было трошачкі шырэй гуляць і часцей даводзіць мяч да вуглавых, таму што у іх насамрэч было вельмі шмат прасторы, але неяк даходзіў мяч да іх насамрэч, я лічу, што не вельмі часта у тых сітуацыях, у якіх знаходзілись там абаронцы Барселоны. І таксама трэба сказаць, што Барселона вельмі добра вярталася з атакі ў абарону, і з-за гэтага у Берліна вельмі рэдка атрымліваліся такі хуткі пераход. У прынцыпе, для Берліна я лічу, што гэта, калі глядзець увесь сезон, гэта іх галоўны такі козыр, там, каб гэты пераход, хуткія галы, і насамрэч і Берлін чамусьці першыя там 20-25 хвілін не вельмі моцна спрабаваў атакаваць хутка, але і Барселона вельмі добра вярталася. Таму Барселона шыкоўная абарона, не ведаю, што яшчэ дадаць. Я дадам, што ў Барселоны шыкоўная абарона і выдатная менталка. І тут варта вярнуцца да паўфінала, дзе ў ключавы момант на пачатку дадатковага часу Барселона проста за лічаныя хвіліны паказала, што яны зноў, ведаеце, як у старажытных ваенных этих пастраеннях яны свінёй станавіліся. Зараз штосьці падобнае было з Барселонай, з той толькі розніцы, што сёння ў фінале гэтыя галоўныя пераломныя хвіліны наступілі ад самага пачатку. Вось і ўсё. Катком проста, я магу сказаць, тут праехаліся, і класная каманда з усіх пунктаў гледжання. І нягледзячы на тое, што учора яны толькі ў дадатковы час гэты выцягнулі сабе квіток на праход у фінал, гэта кажа толькі пра тое, што некаторыя даволі сільныя каманды, як, напрыклад, Ольберг, могуць у пэўны момант сабрацца, але клас выяўляецца на доўгай дыстанцыі, і Барселона нам гэта паказала. Я тут закіну адразу масток на другую тэму, якую я хацеў бы з вами меркаваць. Мне падаецца, што розніца ў фінале — это розніца ў абароне, розніца ў кіперах, але не ў апошнюю чаргу, гэта розніца трэнераў вельмі дасведчанага Артэгі, які быў ужо ў Кёльне колькі разоў, і не вельмі дасведчаны Крыкау, які, ён малады трэнер. Ад яго чакаюць шмат чаго, але ў параўнанні з Артэгам гэта тут вялікая розніца. І для мяне, нават калі мы будзем параўноўваць паўфінал. Паўфінале ў мяне быў момант, калі я гляджу, што ідзе хуткі цэнтр,
І мяч ідзе на край, і з краю кідае хтосьці. Я такі не разумею, хто гэта, таму што ну не на Фрейхофера, ні на Арыне ён не падобны. Увогуле ён бландын, і ты бачыш, як Ланхоф, які не паспеў змяніцца, проста як вуглавы закідвае гэты мяч. І гэта было шыкоўна, таму што у Берліна ёсць праблема, якую мы бачылі сёння. Ну, прынамсі, сёння увесь другі тайм, дзве замены. Мы жывем у 2026 годзе, я нагадую. Але Берлін гуляе дзве замены, і па тэмпу гэта вялікае прысяданне. Ну, то бок, калі б яны хаця б гулялі там першы тэмп, не атрымалася, ну, тады там пагналі, замяніліся, гэта было б лепш. І другі аспект — гэта тое, як Артэга мог пасадзіць на лаўку каго заўгодна. Ну, то бок, ён на лаўцы меў Мэма і такі: ну окей, ну выйдзеш потым, тваё яшчэ наперадзе. А той жа Крыкаў не мог сказаць: ну окей, Мацьяс-Гіцэль, сёння не твой дзень, у нас нічога не атрымліваецца. Больш за тое, з-за таго, што Гіцэль быў на пляцоўцы, мне падаецца, што іншыя гульцы ў задняй лініі выглядалі горш. Той жа Лас Андерсон быў горш за свае найлепшыя гульні. Я ўвогуле не разумею адной рэчы. Пастаў ты гульца, у якога ідзе добра, Нільса Ліхтляйна направа, леўшу, пастаў у цэнтр, напрыклад, таго ж Тобіаса Грондаля, які выходзіў толькі сямёракі кідаць. І вось ужо зусім іншая гульня ў атацы, да якой Барса не рыхтавалася. Ну, паспрабуй. Ну, нельга ж проста рабіць тое ж самае, атрымліваць -6 і намагацца адыграць гэта, але беспаспяхова. Ну так, пытанні да трэнера Берліна яны ёсць. Ну, я б вось так моцна кардынальна, канешне, як Ваня казаў, замяні Гіцэля не ішоў вось у гэты бок, канешне, але глобальна штосьці трэба было спрабаваць. І ну, для мяне, вось, як я і казаў, відавочная вось спроба была б падказаць гульцам на пляцоўцы, што трэба гуляць шырэй. І Лас Андерсон выглядаў горш, таму што ў цэнтры, ну там насамрэч была мясарубка. І учора Барселона гуляла з Ольбергам, і яны таксама вельмі моцна там вось гэтую сяродак пляцоўкі, яны яго насычалі гульцамі максімальна. І таму былі моманты, дзе там Алeix Гомеш фактычна абараняецца ўжо там на паўсярэднім і ідзе ў перахоп на паўсярэднім. Вось, і часамі ён нават і рабіў. І сёння ён зрабіў такі перахоп, і з Ольбергам ён рабіў. Таму тут пытанне да трэнераў есть, таму што насамрэч была учора паказальная гульня, і можна было зрабіць нейкія вывады, якія б сёння дапамаглі. Вось. Ну і зноў жа, ну, я лічу, што ім трэба было мацней ціснуць у тэмп, таму што ну, пазіцыйна супраць такой добрай абароны нават з Гіцэлем, нават з Лас Андерсонам было вельмі складана. Пры гэтым Ліхтляйн правёў шыкоўную гульню, я лічу, што ну 10 з 10 хутчэй за ўсё нават. Вось таму што страту яго не было, кідкі ён усе рэалізаваў, яшчэ асістаў аддаў. У Гіцэля, дарэчы, у гэтай гульні толькі 0 асістаў. Вось таму гэта ну, супер незвычайная вось такая з'ява, каб у Мацьяса Гіцэля было 0 асістаў. Гэта такое нешта нерэальнае насамрэч. Але пры гэтым трэба казаць, што ў Гіцэля 8 галоў і дастаткова добрая рэалізацыя па факце. Але атаку за ўвесь час Барселона там яна зрывала ў сэнсе гэтымі фаламі на Гіцэля. Ён лез, яго там 2 чалавекі амаль трымалі. Таму, ну і магчыма там яшчэ пытанне па лінейных, таму што было толькі 2 кідка з лініі, наколькі я памятаю. А выходзіла Барселона дастаткова высока. Вось таму, ну, я б сказаў, што гэта ўжо права на будучыню для Берліна, што рабіць вось у такіх выпадках, калі вось вы не можаце прабіць пазіцыйна. Быў яшчэ класны поінт наконт таго, што Нікалай Крыкаў — гэта малады трэнер. Дарэчы, у гэтым фінале 4
калі так падлічыць сярэдні ўзрост з трэнераў, здаецца, гэта найбольш малады склад, таму што Ніколая Крыкаў 39, Сімона Даля, галоўнаму трэнеру Ольберга 35 усяго толькі. Ну і там ужо Беннету Вігрту 44 і Антоніо Карлосу Артэге 54, здаецца. То бок гэта сапраўды нейкія маладыя трэнеры зараз. Можна сказаць, што маладыя трэнеры зараз вось вядуць гандбол наперад у глобальным сэнсе. Так, я калі казаў пра маладога трэнера, я не пра ўзрост, а пра досвед гульні ў фіналах 4 лігі Ну, чэмпіёнаў, да, таму што я разумею. гэта такая пляцоўка, дзе шмат чаго здараецца, дзе мы не можам прадказаць амаль нічога перад стартам, і амаль заўсёды галоўны фаварыт не выйграе. І трэба ведаць, як вось гэтыя ўсе заклінанні зрабіць. Ну, у дадзеным выпадку біялагічны ўзрост ён наўпрост звязаны з ўзростам і трэнерскім і даўжынёй кар'еры, так што ну такая цікавая заўвага. Ну і трэба але казаць, што ўжо быў фінал мінулагодні, таму вопыта трошкі маецца Але і насамрэч там быў іншы Паў- трэнер. паўфінал. Так. Ну я нават больш пра Берлін, пра тое, што яны насамрэч у мінулым сезоне плюс-мінус сутыкнулись з такой самай праблемай, дзе абарона не была вельмі добрая, дзе брамнік не заўсёды дапамагаў, і вось атака пазіцыйная там таксама вось яна прасядала, і Магдебург тады вельмі добра там з Гіцелем спраўляўся, ён там 7 галоў, мне падаецца, забіў, але глобальна яны дастаткова добра вось давалі рады з атакай Берліна, і таму магчыма трэба было больш увагі звярнуць на вось тое, чаму не атрымалася ў мінулым годзе. Ну і вось так атрымалася, што не атрымалася ў гэтым. Ну, слухайце, тут яшчэ ёсць адзін фактар, і гэта фактар без залішняй скромнасці. Гэта тая Барселона, якая правяла 2 гульні на касмічным узроўні, асабліва некаторыя гульцы. Калі мы возьмем, ну, напэўна, гэта найлепшае, што мы бачылі за кар'еру ад Эміля Нільсена, ад Тімотен Гесана, ад Блажа Янса, ад Доміна Макуца, ад усёй абароны, увогуле ўсёй абароны. Ну, то бок там топ не абараняўся, калі ты глядзіш, як у цэнтры Дзіка Мэм вырубае Маціаса Гіцля на апошніх хвілінах, такі, ну, гэта, напэўна, пачатак вельмі добрага сяброўства. Я пра тое, што гэта каманда, яна жыве ў зусім іншай рэальнасці, чым астатнія, і тое, як яны падрыхтаваліся, выйграўшы чэмпіянат месяц 2 таму, выйграўшы кубак караля на мінулых выходных, але гэта не мае такога значэння для іх. Але тое, што яны падышлі ў найлепшай форме да гэтых матчаў, гэта відавочна. Ну так, мы тут кажам, што Барселона заўсёды мае камфорт таго, што яны могуць рыхтавацца да фінала 4 вельмі доўга, і менавіта да яго рыхтавацца. Вось. Але мы павінны яшчэ сказаць тое, што перад пачаткам сезона мала хто ставіў гэтую Барселону як фаварыта лігі чэмпіёнаў, а па факце атрымалася так, што яны правялі сезон лепш за ўсіх і правялі фінал 4 таксама лепш за ўсіх. Гэтым гэта каманда зусім новая адносна мінулага сезона. Тут шмат маладых гульцоў, і ў прынцыпе яна нібы была ў перабудове, але і сам Артэга казаў, што неяк атрымалася, што ў распранальні вельмі добрая атмасфера, гульцы вельмі добра камунікуюць паміж сабой, і ў прынцыпе вось гэта атмасфера, яна пераносіцца на пляцоўку, і вось мы бачым насамрэч, што Барселона, якая магчыма, яна зоркавая, але не настолькі зоркавая, як была раней, але пры гэтым яна паказвае максімальна стабільны, максімальна дарослы гандбол, які хочацца назіраць і які прыносіць перамогі. У нас яшчэ ёсць намінацыя найлепшага гульца гэтага фінала 4, якую здабыў Домін Макуц, чалавек, які, хутчэй за ўсё, застанецца без еўракубкаў у наступным сезоне. Але ці згодныя вы? Давайте, можа, вось утрая прыкінем сваю намінацыю. Для мяне
Вось у мяне будзе невідавочны выбар, гэта Тимотэм Гісан, які пахаў першы матч, пахаў другі матч у абароне і выглядаў вельмі шыкоўна. Ну, у мяне насамрэч я калі вось думаў над тым, хто можа быць вось гэтым MVP, то тут, канешне, усплывае імя Эміля Нільсона. Гэта такі самы відавочны варыянт. Але калі менш відавочна, то я вось пагаджуся з арганізатарамі, і для мяне Домен Макуц. Калі глядзець учарашнюю гульню, я лічу, што ўся атака атрымалася на ім. І сёння, ў прынцыпе, таксама. Атака збольшага пачыналася з яго. І ён правёў добрую гульню ў плане і рэалізацыі, і тое, як ён задзейнічаў сваіх партнёраў, таму, у прынцыпе, я лічу вельмі заслужанае гэта MVP. І оно з аднаго боку цікавае, што яны яму далі, таму што гэта невідавочны кандыдат, але з іншага боку я з імі вось пагаджуся. І Домену Макуцу 25 гадоў, а ён выйграў ужо 4 лігі чэмпіёнаў. 25 гадоў чалавеку. У наступным сезоне дакладна не будзе лігі чэмпіёнаў, але магчыма, потым будзе яшчэ не адна. Ходзяць чуткі, што Бергешар возьмуць замест Кіля, калі возьмуць. Цікава, ці кажа мама Домена Макуца яму 4, чаму не 5? Ну, не ў гэтым сезоне, але далей паглядзім. Што тычыцца пытання, тут я за Эміля Нільсена, таму што яго гульня ў гэтым фінале 4 гэта лепшыя яго гульні за зборную Даніі. Можна тут паставіць вось у адзін радок. Топавы кіпер, што тут дадаць? Быў вельмі стабільны, і ён насамрэч вось не было хіба нават 10 хвілін, дзе ён насамрэч не была нейкая прасадка моцная. Ён стабільна адбіваў кіткі, дзе ты думаеш, што брамнік павінен браць, ён браў. І пры гэтым яшчэ браў кіткі, дзе зусім невідавочныя там невідавочных пазіцыях. Гэта так сёння пачаўся так фінал, дзе Гіцель быў 1 на 1, ну там супер пазіцыя была, і ён яго адбіў адразу. Давайте яшчэ нагадаем усім, што былі паўфіналы, у якіх Барселона прайшла так на тоненькага пасля таго, як амаль не выпусціла гэты матч са сваіх рук, калі вялі там плюс шмат. А Берлін 50 хвілін гуляў даволі роўна з Магдебургам і проста дажаў вось у нейкім такім рэжыме звера апошнія 10 хвілінак. І падавалася, што якраз Берлін будзе фаварытам, таму што фізічна ім прасцей аднавіцца і зрабіць усё ў нядзелю. Але так не адбылося. Як вы думаеце, чаму так? Таму так складана сказаць, але таму што, па-першае, хутчэй за ўсё у Барселоны дастаткова добрая ратацыя. У сэнсе яны могуць там дазволіць сабе карыстаць у абароне толькі Скары з Богарта. Потым яны могуць выпускаць Джорджа Чекушу таксама ў абарону, напрыклад, пры гэтым яго ніяк там у атацы не задзейнічаць. Пры гэтым ёсць яшчэ і Петр Чекуша, які часамі дапамагае ў атацы. У прынцыпе, то бок гэта дастаткова такая роўная лаўка запасных, якія выходзяць і даюць добры імпакт. Той самы Янс выходзіў на замену Мему, і пры гэтым ён выглядаў нашмат лепш дзікі Мема, і яго трэнер потым, у прынцыпе, застаўляў у гульні, а Мем сядзеў на лаўцы. Вось, хутчэй за ўсё гэта паўплывала. І ў прынцыпе, што Барселона насамрэч падрыхтавалася пад атаку гэтага Берліна, а Берлін чамусьці спачатку не змог даць той тэмп, які яны даюць. І гэта, магчыма, такія дробязі вырашылі моманты, таму што было там пару пасоў, калі яны спрабавалі хуткі цэнтр згуляць, яны былі недакладныя, яны страчвалі мяч, з-за гэтага гулялі пазіцыйную атаку. Таксама там былі моманты, дзе яны абараняліся добра і рабілі там перахоп, а ў выніку атрымлівалася так, што наступны пас быў ужо перахоп Барселоны. І замест таго, каб яны збегаць у сваю хуткую атаку, яны атрымлівалі гол у сваю брамку. Таму дробязі вырашылі насамрэч, але так ёсць, гэта такі спорт, таму дробязі вырашаюць у фіналах. Людавік Фабрэгас тут сказаў, амаль што адказаў на гэтае пытанне, што гэта было лагічна, што мы апынуліся ў фінале 4, калі паглядзець на сезон, але тытулы не выйграюцца логікай, тытулы выйграюцца ў змаганні. Вось яны паказалі вельмі высокі ўзровень змагання. Слухайце, давайте я верну нас да логікі і спытаю вас наступнае.
калі мы ўсе не чакалі ад гэтай барсы нічога ў гэтым сезоне, а яна выйграе, і мы ведаем, што гэта вось першы сезон станаўлення каманды, ці вы бачыце наступную дынастыю гэтай барсы? Складанае пытанне, таму што я аб гэтым ужо насамрэч чамусьці учора ў мяне была вось думка пра гэта, што будзе з гэтай Барселонай потым, таму што яны насамрэч вельмі добра выглядалі. Але тут сыходзіць Макуц, які насамрэч робіць велізарную працу ў атацы ў гэтай Барселоне, і сыходзіць Эміль Нільсэн, які суперстабільны брамнік. І вось тут пытанні, ці будуць здольныя іншыя гульцы замяніць вось гэты функцыянал, які працаваў. Хутчэй за ўсё Барселона будзе таксама адзін з фаварытаў, але вось пытанне, ці будзе галоўным фаварытам на наступныя там гады, таму што праз год сыходзіць таксама мем. Пытанне, хто будзе на гэтай пазіцыі яшчэ. Пытанняў насамрэч шмат, але Барселона дакладна будзе ў топе. Таму што, па-першае, яны ў сваім чэмпіянаце гуляюць зусім як трэніровачныя гульні і ўсю ўвагу канцэнтруюць на лізе чэмпіёнаў. Я хутчэй нават пагаджуся з тым, што для мяне гэта ўсё так было ідэальна паскладана ў гэтым фінале 4, нават не сезоне, а фінале 4, што усе проста, хто павінен быў выдаваць і хто не павінен быў выдаваць, і ад каго мы ўвогуле нічога не чакалі, все паказалі там 100-150% таго, што яны могуць, і больш за тое у Артэгі былі ўсе гэтыя цаглінкі, каб будаваць. І калі будуць іншыя, мы не ведаем. Той жа Сергей Эрнандес, топ-кіпер. Напэўна, адзін з самых стабільных у гэтым сезоне. У першай частцы найлепшы кіпер. Але ці будзе ён такім жа у Барсе? Можа быць і так, таму што вельмі падобныя абароны ў Барсе і Магдебурга. І там не трэба будзе ніякага часу, каб звыкнуцца. Але як пойдзе, мы ніколі не ведаем. Таму для мяне хутчэй так, гэта каманда фінала 4 на наступныя годы. І калі яны выйграюць, я не тое, каб здзіўлюся, але фаварытамі яны не будуць. Калі мы рабілі прагнозы, здаецца, хто з нас пра Барселону казаў? Ты? Я не шаманіла, яны самі, вы ўсё бачылі. Я ні пры чым. Прычым твой аргумент быў тое, што яны паказваюць найлепшы гандбол на вось момант чвэрцьфіналу. І ўсё так і атрымалася. Бачыце, выйграе самы стабільны. Атрымліваецца так. Колькі, праўда, мы ўжо бачылі, калі больш-менш стабільныя менавіта ў фінале рассыпаліся на невялікія кавалачкі, але Барселона не такая. Я б Гэта сказаў, хіба быў першы фінал лігі чэмпіёнаў, дзе сутыкнуліся пераможцы груп гэта A быў і першы, B. гэта быў першы такі фінал. Гэта ідэальны сезон, калі выйшлі 4 каманды, якія былі першыя, другія, каманды, якія першыя былі ў групе, выйшлі ў фінал, і адна з іх перамагла. І мы звыкліся до таго, што фаварыт ён бярэ і ў паўфінале робіць нейкае глупства, самазабойства і прайграе проста ў адну калітку. Тут не, і дзякуй камандам за гэта. Я на ўсё гэта глядзеў. Акрамя матча за 3е месца, гэта быў вельмі добры гандбол, вельмі інтэнсіўны. Нават той фінал, дзе Барса вяла увесь матч, але Берлін знайшоў, што зрабіць у канцоўцы, і там нейкіх хвілінак 5 мы мелі інтрыгу. Потым ужо не, але тым не менш, глядзець на гэта было вельмі цікава. Я атрымліваў асалоду ад назірання гэтай абароны Барсы. Просто калі б мне сказалі, што можна закрыць адначасова Гіцеля, Андерсона і Марсеніча, я б спытаў, як? І вось адказ. Так, гэты вось фінал папярок, мне падаецца, адзін з такіх самых роўных, у прынцыпе, і па гульні, і па ўзроўню супернікаў. І я бы адзначыў Ольбарг у паўфінале, яны насамрэч таксама вельмі добра абарону паказалі. І калі б неважліва, як скончыўся б той паўфінал, але дакладна можна было б сказаць, што перамагла каманда з вельмі добрай абаронай. І так, і Ольбарг насамрэч
рабіў шыкоўную працу ў абароне. Адзінае, там не дапамагаў Ніклас Ландзін, і я лічу, што калі б трэнер зрабіў замену брамніка раней, то ў Ольберга было б нашмат больш шансаў нават перамагчы ў асноўны час. Таму што там насамрэч такія вельмі лёгкія кідкі залеталі, там засасывала гэта мяч. Але добрая абарона была ў Ольберга, пры гэтым з атакай былі праблемы. Але яны змаглі дагнаць Барселону в канцы. І насамрэч яны мелі тайм-аут і апошнюю атаку, якую яны слабенька распісалі, на мой погляд. Вось. І атрымалася, як атрымалася. А за Барселонай, дарэчы, вельмі цікавую статыстыку бачыў, што яны вельмі моцна пачынаюць. І вось кожныя 10 хвілін яны ўсё менш забіваюць галоў. І ў прынцыпе гэта было і ў паўфінале, і ў фінале. То бок вельмі добрыя пачаткі, і пад канец яны так трошкі здавалі. Але гэтага хапіла. Гэтага хапіла. Там лепшая каманда ўзяла Лігу чэмпіёнаў. Думаю, тут ніхто спрачацца не будзе. А давайте крышечку про дрэннае. Давайте про Магдебург колькі словаў. Ну, я, напрыклад, не чакаў ад Магдебурга нічога, таму што каманда, якая дамінуе Бундеслігу, яна ніколі не выйграе Лігу чэмпіёнаў. Ну, чамусьці так павялося. Таму што, мне падаецца, што там дзве ментальнасці павінны быць розныя. То бок ты альбо можаш выкласціся на гэты уікенд, альбо ты можаш выкласціся на ўвесь сезон. І Магдебург, ён быў такі ментальна выхалашчаны ўжо. Было бачна, што яны задзяўбаліся ўсё гэта гуляць. І я тут павярнуся да тэмы таго, што нам трэба менш матчаў, можна парэзаць зборныя, можна зрабіць нейкую іншую схему, паглядзім, як будзе ў наступным годзе, калі сур'ёзных матчаў будзе менш у Лізе чэмпіёнаў, напрыклад. Але штосьці з гэтым трэба рабіць. Калі гульцы гуляюць апошні матч сезона, па некаторых ужо бачна, што ім патрэбны адпачынак, прычым учора. Я насамрэч не магу сказаць штосьці дрэннае наконт Магдебурга, таму што калі вось глядзець гульню, то сёння за трэцяе месца яны без шансаў разнеслі Ольберг, я лічу, паказалі, што яны добрая каманда, як бы і без варыянтаў было. А учора з Берлінам 50 хвілін вельмі роўныя. І я лічу, што яны дастаткова добра гулялі там і ў абароне, і ў атацы у іх все атрымлівалася. Адзінае, што брамнікі не дапамаглі ад слова зусім. Там хіба, не ведаю, 4 сейвы, можа 5 на дваіх. Гэта не ўзровень проста кіперу Магдебурга. У звычайны дзень гэта было б там 12 сейваў, і хутчэй за ўсё, як бы гульня бы была ў іншы бок. Вось, таму, у прынцыпе, Магдебург лічу, што правёў добрыя гульні і паўфінал, і фінал. Пры гэтым вырашылі вось дробязі. Там два сейва хіба было Міласлаўева, плюс адна атака была, дзе Лагагрен фол атацы атрымаў, і там была нічыя, і з гэтага стала -3. Таму вельмі хутка там усё вырашылось, але Магдебург быў такі, як мы чакалі, моцная каманда і ў атацы, і ў абароне. Але як бы гэта фінал 4, і тут вельмі роўныя каманды і вырашаюць насамрэч мелкія дэталі. І вельмі складана выйграваць гульні, калі ў цябе там брамнікі сёння зусім нічога не адбіваюць. Я тут падсумую, што і наконт стомленасці агульнай згодна, немагчыма так выступаць у Бундеслізе пасля самыя яскравыя выдаваць гульні ў фінале, а проста за кошт вось нейкіх не дробязяў, некаторых кампанентаў, як, напрыклад, сітуацыя з брамнікамі, ўсё і склалася так, як склалася, на жаль, для Магдебурга. Але сапраўды класная. І давайте падсумуем ужо увесь сезон. Сезон быў шыкоўны. Мы пабачылі шмат чаго, мы пабачылі каманды, якія ўжо як фенікс проста з попелу ўставалі, як гэта было з кельцамі, напрыклад. Мы пабачылі нейкія новыя такія супер моцы, як Віслу, якая проста выдавала штосьці шыкоўнае. Мы пабачылі суперстабільныя клубы. Мы пабачылі шмат інтрыгі там
той же Спортинг, як ён дадаваў, той же Нант, як ён дадаваў, той же Веспрум, які хіба не выбіў Берлін у чвэрцьфінале. То бок мне хапіла эмоцый, і я буду рады пабачыць штосьці кшталту такога ў наступным годзе, але не спадзяюся. Ну, я таксама пагаджуся, гэта быў шыкоўны сезон, шмат вельмі цікавых гульняў. І насамрэч я ўжо адчуваю, што я буду вось сумаваць за гэтым фарматам Лігі Чэмпіёнаў, дзе было мала каманд, але ў асноўным гэта былі топ-клубы. Але паглядзім, магчыма, новы сезон прынясе нам нейкія новыя каманды, нейкія новыя імёны гульцоў маладых, і мы будзем назіраць, не ведаю, больш каманд такога ж там тыпу як Гудме, дзе развіваюць гульцоў, якія паказваюць цікавы гандбол, і мы думаем, што вось, магчыма, яны там стрэльнуць у гэтым ці наступным сезоне. Магчыма, вось так мы будзем глядзець. Але паглядзім, гэта будзе дакладна цікава. Мы яшчэ не ведаем, хто там будзе гуляць, вось усіх каманд. Таму будзем назіраць. Абсалютна пагаджуся, што гэта быў вельмі класны сезон. На дзіва. Так бывае, калі не чакаеш асабліва нічога, і вось табе сюрпрыз. Частка з гэтых сюрпрызаў была пазітыўная, частка не вельмі, але тым не менш сезон выдаўся вельмі цікавым. Што тычыцца будучага сезону, таксама вельмі аптымістычна гляджу туды і чакаю шмат цікавых гульняў, нягледзячы на тое, што пакуль так невядома, што там будзе і як. Але спадзяюся, што ў якасці, у насычанасці, у інтэнсіўнасці турнір не згубіць. Ну, дай Бог, каб так сталася. А на гэтым мы развітваемся з гэтым сезонам. Дзякуй, што былі з намі, і да пабачэння ў верасні. Дзякуй і да пабачэння. Дзякуй, да сустрэчы.